Беларускія ўлады прыраўнялі ЛГБТ+ да парнаграфіі і сексуальных адхіленняў. Надойчы апублікавалі праўкі ў пастанову Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь, згодна якім было пашырана азначэнне парнаграфіі. Зараз да яе адносіцца дэманстрацыя нетрадыцыйных палавых адносін і ці палавых паводзін. Можете паставіць відэа на паўзу і азнаёміцца з дакументам падрабязней. Гэтыя праўкі могуць выклікаць хвалю пераследачальцоў ЛГБТ+ супольнасці за публікацыю фатаграфій у соцсетках з партнёрам-партнёркай ці, дапусцім, стварэнне адукацыйных матэрыялаў на гэту тэму. Для трансперсон, магчыма, ўсё яшчэ горш. Бо дзякуючы вельмі недакладным і размытым фармуліроўкам, тое, што яны паказваюць сябе, дэманструюць свой выгляд, расказваюць пра свой шлях, то бок жывуць. Таксама зараз можна кваліфікаваць як парнаграфію. Распаўсюджванне у Беларусі забаронена і можа карацца пазбаўленнем волі на тэрмін да 4 гадоў. Праўкі ў пастанову, пра якую мы кажам, набылі моц ужо 12 красавіка. Пішыце ў каментарах сваё меркаванне наконт гэтых правак, а таксама думкі пра тое, які ўплыў яны зробяць на жыццё ЛГБТ супольнасці Беларусі.